Дарагія сябры, зараз я, Тацяна Дамаронак, пазнаёмлю вас з маёй новай кнігай апавяданняў і казак «Жоўты дзьмухавец перамогі». Гэта кніга выйшла ў верасні 25-го года у выдавецкім доме «Звязда». Ілюстрацыі да кнігі зрабіла вядомая беларуская мастачка Алена Пышнік. Кніга прызначана для дзяцей малодшага і сярэдняга школьнага ўзросту. У сваім жыцці я напісала шмат казак, але вялікая частка гісторый, апісаных у гэтай кнізе, не выдуманая, яна сапраўдная. Першую гісторыю «Жоўты дзьмухавец перамогі» я падгледзела, гуляючы у сярэдзіне халоднай вясны 21-го года па парку Перамогі горада Мінска. Недалёка ад музея Вялікай Айчыннай вайны на газоне я заўважыла жоўты дзьмухавец. Мне здалося, што ён з вялікай павагай глядзеў на легендарны пунцовы сцяг Перамогі, які раздзімаўся на купале музея. Сама я нарадзілася ў Мінску ў першыя пасляваенныя гады і добра памятаю, як наш горад адраджаўся з попелу, як будаваліся новыя заводы і фабрыкі, школы, дзіцячыя сады, бальніцы, радзільныя дамы, кінатэатры, жылыя мікрараёны. Пра тое, што ў цэнтры Мінска было яўрэйскае гета, я даведалася ў дзяцінстве са слоў маіх бацькоў, удзельнікаў вайны. Шмат гадоў я працавала ў інстытуце на вуліцы Раманаўская слабада і добра ведаю увесь раён, які быў падчас вайны абнесены калючым дротам і дзе фашысты мучылі і забівалі людзей. Цяпер наш Мінск вельмі прыгожы і выклікае захапленне ва ўсіх, хто прыязджае да нас у госці. У выхадныя святочныя дні па горадзе гуляе шмат жыццярадасных маладых людзей. Яны гонар і надзея нашай свабоднай краіны, якая 80 гадоў жыве пад мірным небам. Я веру, што Беларусь захавае мірнае жыццё на доўгія-доўгія гады. Веру ў шчаслівы плённы стваральны лёс беларускага народа, які шануе памяць аб сваіх продках, якія аддалі жыццё за шчасце будучых пакаленняў.